Вітаю, мой дарагі сябра. Глибоко вдихні і видихні. Тут і цяпер існуєш толькі ты. Адкінь на час усе свае клопаты і турботы, усе няскончаныя размовы, незавершаныя справы, планы на заўтра ды ўзгадкі пра ўчора. Уладкоўвайся зручна, заплюшчвай свае вочы і слухай мой голас. Зрабі глыбокі ўдых і лёгкі, спакойны выдых. Адчуй усё сваё цела ў прасторы і часе. Адчуй, як цёплае паветра з новым удыхам напаўняе цябе, разыходзіцца пяшчотнай, цягучай хваляй па ўсім целе, ад макаўкі да кончыкаў пальцаў на руках і нагах. На выдыху адпускай са свайго цела усё напружанне, усю стому. Адпускай са сваёй галавы усе думкі, клопаты, турботы. Выдыхай, адпускай. Новы глыбокі ўдых. Думкі ў тваёй галаве запавольваюць сваю хаду. Патрошку растаюць у паветры бытыя аблачынкі на небе. Твой розум супакойваецца, стае ясным і чыстым, быццам глыбокае лясное возера. З новым удыхам лёгкасць і супакаенне напаўняюць цябе. Мяккім цяплом расслаблення ахутваюць твой твар. Расслабляюцца лоб, павекі, скулы, крылы носа, сківіцы, падбароддзе. Адпусці ўсё напружанне са свайго твару. Выдыхай, адпускай. А цёплая пяшчотная хваля сцякае на тваю шыю,
яна робіцца пластычнай і мяккай. З выдыхам адпускай са сваёй шыі усе заціснутасці і напружанне. Выдыхай, отпускай. Расслабленне струменіцца па тваім целе далей. Яно сцякае на твае плечы, змывае з іх увесь цяжар, усе клопаты. Табе стае лёгка і свабодна, хораша і ўтульна. Новы глыбокі ўдых. Цёплая хваля супакаення запаўняе твае грудзі. На выдыху яны вызваляюцца ад стомы і напружання. Зноў глыбокі ўдых на поўныя грудзі. На выдыху адпусці усе нявыказаныя крыўды, непражытыя хваляванні, усе страхі і турботы. Выдыхай, отпускай. А хваля цяпла і спакою ахінае тваю спіну, расцякаецца па ёй, змываючы ўсе заціснутасці, усю стому, усё напружанне. Табе хораша і ўтульна, бяспечна і спакойна. Глыбока ўдыхні. Адчуй, як мяккая, пяшчотная хваля разыходзіцца ад тваіх грудзей па ўсім целе. Яна сцякае па тваіх руках ад плячэй да кончыкаў пальцаў, расслабляючы іх, забіраючы стому і напружанне. Выдыхай, отпускай. Ад твайго сэрца цяпло і расслабленне разыходзяцца далей. Яны спускаюцца да твайго жывата. Удых, і твой жывот напаўняецца цёплым паветрам. Табе стае лёгка-лёгка. Усе вантробы супакойваюцца, напаўняюцца цяплом і спакоем. На выдыху з жывата сыходзіць усё напружанне.
Выдыхай. Отпускай. З наступным удыхам перамясці сваю увагу на паясніцу. Адчуй, як цягучая хваля супакаення затапляе яе, змываючы боль, стому, напружанне. Твоя паясніца расслабляецца, адпачывае. А цёплая пяшчотная хваля ахінае твае клубы. Яна здымае з іх увесь сорам і пачуццё віны, усю стому і напружанне. Выдыхай, отпускай. Адчуй, як лёгка, утульна і спакойна табе зараз. Цяпло і пяшчота ахінаюць твае калені, сцякаюць па лытках да самых стопаў. За імі па тваіх нагах разыходзіцца лёгкасць ды расслабленне. Уся стома, усё напружанне сыходзіць. Выдыхай, отпускай. Адчуй, як пяшчота і асалода ахінаюць усё тваё цела. Закалыхваюць цябе. Ты быццам лунаеш паміж небам і зямлёй. Табе хораша і спакойна, бяспечна і утульна. Тут і цяпер існуеш толькі ты. Кожны чалавек пачынаецца з кропкі. Знайдзі сваю кропку адліку. У мужчын гэта сонечнае спляценне. У жанчын ніз жывата. Адчуй у самым сваім цэнтры яркую, зіхоткую кропельку. Адчуй, як яна б'ецца разам з тваім сэрцам. І ўвесь сусвет пульсуе ў гэтым рытме, рытме твайго сэрца. Вазьмі на далоні сваю кропельку. Разгледзь яе уважліва, якой яна формы, якога колеру, якога памеру.
Посміхніся ёй і адпусці. Няхай з тваіх далоней злятае яна лёгкай парушынкай. Назірай, як яна застывае ў паветры каля цябе і пачынае расці. Твая кропелька стае ўсё больш і больш. Яна свеціцца, пераліваецца, запаўняе сабой усё навокал. Адчуй, як мякка, ашчадна і пяшчотна яна ахінае цябе. Падхоплівае і нясе далёка-далёка, высока-высока, у чароўны край дзяцінства. Убач перад сабой той самы мілы, самы любы куточак, дзе цябе песціла матуля. Адчуй тыя родныя пахі, што былі тады. Пах свежага малака ды скошанай травы. Пах свежавыпечанага хлеба ды малінавага сочыва. Пах матулінай парфюмы, свежы водар навальніцы і утульны пах вогнішча. Пачуй звыклыя гукі дзяцінства, вуркатанне коціка, шум дажджу ў асенні вечар, патрэскванне агню ў печы, пашкрэбванне за сценкай і матулін голас, які напявае нешта мілае, роднае. А зараз адчуй самы пяшчотны ў свеце дотык. Адчуй матуліны рукі. Адчуй, як яны абдымаюць цябе. Моцна, надзейна, ласкава. У абярэжным коле матуліных рук ты можаш усё. Ты можаш распавесці пра свае дасягненні і поспехі. Ды адчуць гонар і радасць, што струменяцца з матуліных рук. Ты можаш паплакаць і расказаць пра свае крыўды ды хібы і не баяцца асуджэння ці незадаволенасці. Матуліны рукі ўсё так жа моцна і пяшчотна абдымаюць цябе ды падтрымліваюць.
а можаш падзяліцца запаветнымі марамі, планамі на будучыню і адчуць энергію і натхненне, што напаўняюць цябе праз пяшчотныя абдымкі. У гэтых абдымках табе не трэба падваджвацца. Ты можаш быць сабой. Матуліны рукі прымаюць цябе ва ўсіх тваіх праявах. Прымаюць, абдымаюць, падтрымліваюць. І кожны раз, як адчуеш патрэбу ў прыняцці, натхненні, падтрымцы, прыходзь сюды, у чароўны куток свайго дзяцінства, ды трапляй у самыя пяшчотныя і надзейныя абдымкі матуліных рук. А зараз зрабі глыбокі ўдых. Адчуй усё сваё цела ў прасторы і часе. Адчуй свае пяты, лыткі, сцёгны, сваю паясніцу і спіну, свой жывот і грудзі. Адчуй свае рукі, плечы, шыю. Адчуй сваё падбароддзе, шчокі, скулы, лоб. На выдыху расплюшчвай свае цудоўныя вочкі. З вяртаннем, мой дарагі сябра!